Цяжка паверыць, але ў гэтым старым чамадане памяшчаецца цэлы тэатр. Цэлы казачны сусвет пад назвай лялечны тэатрык «Лямцавая батлейка». 6 гадоў таму яго прыдумалі мінчанкі Вераніка Фаміна і Бэла Кавалькова. І самі сталі актрысамі тэатра, які ведаюць ўжо ва многіх кутках Беларусі. Лялькі і дэкарацыі зроблены з лямцу, з войлака. Таму і тэатр мы назвалі «Лямцавая батлейка». Мэта была стварэння такога камернага праекта менавіта, які, па-першае, зможа вандраваць, можа раскласціся ў любой аўдыторыі. Мы часта выступаем у нечаканых месцах. Вялікія тэатры, яны ёсць і іх заслугу, як бы яны, канешне, малайцы і гэтак далей. Але часта бывае, што дзеці баяцца вялікай колькасці людзей, правда? І вось такая камерная абстаноўка, яна стварае умовы для лепшага ўспрымання матэрыяла, роднай мовы і перажывання ў герояў таксама. Баранавіцкім гледачам у цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Таўлая «Лямцавая батлейка» прадставіла захапляльны і часам вельмі смешны спектакль паводле кнігі «Мамаму в басейне» шведскай пісьменніцы Юі Вісландер. Шведская кароўка, якая заўсёды знаходзіць сабе прыгоды, і яе сябар Крумкач загаварылі з дзецьмі па-беларуску. Ды так таленавіта, што зразумела нават самым маленькім. Ну-ка, ушчакніце мяне за пёркі. Каровы не атрымліваюць медалёў. И не катаются по горках, бо могут там захраснуть. Шведская литература – это такие вельми моцные бренд у сусветной дитячей литературы. Каждый детенок ведает персонажей шведских книжек. И посольство Швеции занимается так само популяризацией вот этой дитячей литературы, у тым ліку не только Карлсона, не только Пипи Долгой Панчохи, але и інших сучасных героев, это и Мама Му, и Крумкач, и Петсон, и Финдус. Мы начинаем такий тур поездок по разных областях и по городах и вёсках Беларуси с тым, как познаёмить белорусских детей с гэтыми персонажами. Спектакли «Лямцавай батлейки» знакамитые яшчэ и своей интерактивностью. Глядачы активно удзельничают у представлении, отказывают на пытанні героев, да помогают им выконывать разностайные задания. Тому эмоции дзятвы праз край. Я здесь, в кукольном театре, первый раз. Мне здесь понравился Крумкач и Мама Му. Театр был хороший. И я знала, как Мама Му съезжала с горки. Сзади поставили магнит. Мы участвовали во всяких конкурсах. Мы болели за команду, нас делили на команды. Кто-то болел за вороду, а кто-то болел за корову. Лялечны тэатр збіраецца наведаць са сваімі прадстаўленнямі яшчэ далёка не адзін горад, у тым ліку на Брэшчыне. А ў Баранавічы пасольства Швецыі ўжо ў самы бліжэйшы час абяцае прывезці яшчэ дзіцячы мюзікл па кнізе «Петсон і Фіндус». Уваход на ўсе прадстаўленні вольны. Алена Ракуць, Таццяна Ігнатавец, Юрый Цітоў, Тэлерадыёкампанія «Брэст».